Чаму беларусы такія кансерватыўныя і гамафобныя? Боже, у них никогда не будет детей. Голымі ходзіць у гэтых трусах, у гэтых бандажах. В 90-е годы не было никакой гомофобии. Я зраблю свой камін-аут. Пары будуць прыгаць праз касцёр, гетара і гома. Крепкий орешек, ну-ка, хоть сюды за вусы пацягаю. Было цікава пачуць, што беларусы ў ЗША пра гэта лічаць. Вітаю, спадарства. Мяне завуць Воля, і гэта «Ласкатухі». І сёння ў мяне зноў госці. І гэта ўжо вам вядомая Марына Зялёная, двухразовая чэмпіёнка свету па тайскаму боксу, актывістка беларускай дыяспары ў Грузіі ў Тбілісі. Вітанкі, Марына. Прывітанкі ласкатунам, ласкатухам і астатнім персонам. Вітанкі. Таксама гэта Сяргей Ульянаў, беларускі актор, які зараз скарае Галівуд. Вітанкі, Сяргей. Ай. Hi, everyone. І Дмітрый, беларус з Чыкага, які, можна сказаць, і натхніў мяне на гэтую гутарку, але пра гэта мы паразмаўляем пазней. Дмітрый, хто там і перакладчыкам працаваў, і амаль мой калега радыёведучы, і зараз працуе на траках. Вітанкі, Дмітрый. Прывітанне, прывітанне, спадарства. Так, ну і як заўсёды я вам расказваю, што ж мяне натхніла і спадзвігнула падняць такую тэму. А тэма ў нас сёння гей-парад ці дажынкі. Насамрэч было шмат повадаў. Гэта і тое, што зараз Pride Month, у чэрвень гэта Pride Month не толькі ў Амерыцы, але і па ўсяму свету, дзе людзі збіраюцца на гей-парады, у тым ліку і беларусы, мы бачылі ў сацсетках, хадзілі. Pride Month гэта значыць, што месяц гонару, што няма чаго саромецца, калі ты маеш нейкае дачыненне да ЛГБТК, і таксама туды ходзяць на гей-парады ў падтрымку людзі, якія проста сімпатызуюць ЛГБТК руху. Вось, і гэта адна з прычын, якая мяне спадзвігла запісаць гэтую гутарку, каб мы абмеркавалі. А яшчэ адна дзесьці такая маленькая перадгісторыя. Паўгады таму вось Дзіма запосціў у беларусах ЗША разам лягчэй такую апытанку. Вы пашлі на гей-парад ці дажынкі? Карані гэтай выразу узяты з жыццём Маліна Мікіты Мелказёрава, калі ён пытаўся сваіх гасцей гэтае пытанне. Ну і вось і Дзіма спытаўся ў нашых беларусаў. Дзіма потым распавядзе, якія ён вынікі, што яго матывавала зрабіць гэтую пытанку, якія вынікі былі. Але тое, што я пабачыла, гэта такі вялікі раскол у нашым грамадстве. Там былі людзі, якія казалі, ну так, я пайшла бы на гей-парад, а што такога, это дэмакратычная рэч, хтосьці быў супраць, не трэба нам вашай прапаганды, а хтосьці адносіўся нейтральна, як бы я б ні туды, ні туды не пайшоў, увогуле, што за абмеркаванне такое. А мне вось менавіта хочацца абмеркаваць, чаму ў нас такая палярызацыя грамадства, чаму столькі людзей супраць, а чаму тыя, хто за, чаму яны за. Таму што ў маім меркаванні вось, што гамафобія гэта такая рыса больш дыктатурных аўтакратычных рэжымаў. Калі мы паглядзім на краіны захаду, усе краіны, якія лічаць сябе дэмакратычнымі, там дазволены гей-парады, таму што гэта частка вось гэтага дэмакратычнага права на сходы. І любы чалавек можа сабрацца і мірным шляхам выказаць нейкія свае думкі. Таксама ў многіх краінах легалізаваны аднаполыя шлюбы. А калі вось ідуць ганенні на меншасці, калі ідуць нейкія законы супраць ЛГБТК кам'юніці, гэта рыса даволі такіх аўтакратычных краін, таму што яны пачынаюць з прыцяснення меншасці практыкуюць, каб потым перайсці на большасць. І мы бачым гэта зараз у Беларусі, шмат такіх законаў і каштоўнасці традыцыйнай сям'і амаль уже не ўнесены ў нацыянальную бяспекі ліст. У Расіі вельмі шмат такіх законаў і прапаганды, і там узяць Кітай ці нейкія краіны мусульманскія усходу недэмакратычныя, усюль вось гэта палярызацыя. Першае пытанне да вас, сябры. Ці былі вы калісьці на гей-парадзе? Ці былі вы калісьці на беларускіх дажынках? І што бы вы выбралі схадзіць у новай Беларусі? На парад Ці на дажынкі, але дажынкі такі tricky question, якія менавіта з агратрэшам, з лукашэнкаўскім. Хаця, напэўна, ў Новай Беларусі іх не будзе, але пытанне вось такое: што б вы выбралі, і абаснуйце сваю пазіцыю. І першым я, напэўна, хачу спытацца Дмітрыя і вярнуцца яшчэ к таму пытанню, што ж там з апытанкай, чаму ты яе зрабіў і якое тваё меркаванне асабістае? Ведаеш што, я уже не помню, як гэта з'явілася. Не, таму што Мікіта Мелказёраў задаваў гэтае пытанне сваім гасцям. Дарэчы, ён перастаў гэта рабіць. Апошнія некалькі відэа, якія я глядзеў Мікіты, там ужо гэтых пытанняў няма, але гэта была добрая справа, на мой погляд. Гэта было амаль што год назад. Было, мяркую я, у августе 23-го года. Для мяне было цікава, гэта быў фан нейкі з адной старонкі, але таксама і было цікава пачуць, што беларусы ЗША пра гэта лічаць. Для мяне пэўны сюрпрыз быў колькасць людзей, якія былі не тое што супраць гей-парада як мерапрыемства, на якое яны пайдуць самі, але увогуле вось гэта гамафобная частка, то есть такі супраціў, пэўны супраціў да гей-парадаў. Я ніколі не быў ні на гей-парадах, ні на дажынках. І у меня есть ідэя, як гэта праходзіць, і адно, і другое. Я бачыў відэа з прайд маршаў у Чыкага і у нейкіх іншых краінах. У прошлом годзе у Варшаве, ну, гэта шмат беларусаў паглядзела гэтае відэа, таму што беларусы пранеслі бел-чырвона-белы сцяг. І гэта таксама была спрэчка пра гэта, ці гэта было добра, ці не. Таму маё стаўленне да абодвух мерапрыемстваў, давайте гэта так назовем, такое спакойнае. Але я супраць будзь-якіх дзяржаўных свят. Вось таких дзяржаўных святкаваннях, не дзяржаўных свят, але дзяржаўных святкаваннях, няважна чаго. Гэта нават ніякой розніцы. Таму я супраць дажынак у тым выглядзе, як яно ёсць. Калі аднойчы беларуская дзяржава ці якая іншая дзяржава правядзе гей-парад, і гэта будзе дзяржаўная справа, я буду супраць гэтай дзяржаўнай справы. Але, на мой погляд, любая дзяржава сучасная абавязана спрыяць і создаваць умовы, каб людзі маглі гэта зрабіць. Калі я хочу пойти со сваімі друзьями і дэманстраваць сваю сексуальную арыентацыю, будь якую, калі ласка, дзяржава мусіць мяне гэта дазволіць абавязкова і мусіць мяне аказаць пэўную пратэкцыю ад тых, хто супраць мяне. Тое ж самае з дажынкамі. Калі ёсць людзі, якія хочуць пасвяткаваць кукурузы, яны сабралі ці выкапалі бульбы, ці які ў них ураджай падсолнухаў у гэтым годзе. Ну, добра, святкуйце, святкуйце, але калі гэта становіцца часткай дзяржаўнай ідэалогіі, гэта ўжо не тое. Дзякуй, Дмітрый. Гэта цікавае пытанне пра заканадаўчае. Мы яго пакінем трошкі на пазней. А зараз Марына, калі ласка, тваё меркаванне. Ну, па-першае, можа, хто не ведае, што такое дажынкі, гэта такое свята, калі людзі ўсё ўжо сабралі, крышачку стаміліся, і ім трэба абавязкова адпачыць, і яны пачынаюць, у каго там гарбуз большы, у каго семак большы, тое сёе, дзяўчыны пляшуць, хлопцы таксама пляшуць, усім всё добра, бо азімыя, трэба пасеяць, але да гэтага яшчэ пару тыдняў і трэба адпачыць. І вось гэта гісторыя мае назву дажынкі. А зусім не тое, што адбываецца ў нас у Беларусі, калі прыязджаюць да цябе камісія ў нейкі там ГП альбо маленькае пасяленне, гаворыць: «Ну, тут у вас трэба траву пакасіць, тут заборы памяняць, а тут мы плітку пакладзём, да?» І яны робяць нешта, каб калі камісія іншая прыедзе, там усё было чысценька, акуратненька і самыя вялізныя гарбузы пагледзець. Да? І вот гэты агратрэш, калі састаўляюцца такія вялізныя кругі из саломы, на іх там фарбай наносяцца нейкія малюнкі і гэтак далей. Гэта не зусім пра тое, але аказалася, што быў такі чалавек, які атрымаў ордэн Скарыны за то, што ён гэтае свята неяк там перапрацаваў, і з яго вот стварыліся гэтыя дажынкі. Так што нашыя беларускія дажынкі гэта не тыя дажынкі, якія святкавалі беларусы там у 1924 году. Но нешта ёсць. Я, канешне, разумею, што яны і не сустракаюцца, гэтыя дажынкі і гей-парад, па часу. Бо я думаю, што для жыхароў, якія жывуць у вёске, дажынкі гэта такое моцнае свята, калі ты можаш паказаць, які ў цябе гарбузы нарадзіліся, і ім гэты гей-парад не патрэбны, бо ў іх ёсць гарбузы. Але для ўсяго астатняга чалавецтва, таксама для ўсіх тых, хто адчувае сябе разнакаляровым, ну, вельмі карысна хадзіць на гей-парад. Таму калі б у мяне была магчымасць, я бы схадзіла бы і туды, і сюды. Але калі ну зусім будзе цяжка, я, канешне, пагляжу фоткі з дажынак і схажу на гей-парад. Бо трэба падтрымаць Херсон. Марына, а вось такое зусім пытанне. Вось у адзін дзень гей-парад і купалле. Куды пойдзеш? Мне кажется, гэта такія святы, якія трэба сумясціць. Ну, бо дзень гэта 24 гадзіны, усё будзе чётка. Раніцай Спачатку на гей-парад, а танчым, ўвечары пляшем, купалле. а потым купалле. Канешне, тут ну зусім гэта ўсё вот муа. Будуць Бо просто пары будуць прыгаць праз касцёр гетара і гома. Канешне. А калі мы будзем размаўляць аб тым, чаму гэта атрымліваецца, слухайце, ну, у нас гэтыя жаночыя квоты у каардынацыйнай радзе прымалі, і столькі было разгавораў о том, як гэта складана, калі жанчыны з'явяцца. Да? Паглядзіце, сколько у нас мужчын у Беларусі на высоких должностях. И мужчины очень стрессуют, когда из них делают объект. Потому что, ну, так удобно, калі вот гэтыя жанчыны, на іх можна глядзець, можна памацаць, можна там прапанаваць нешта, можа, яна яшчэ дасць згоду нейкую. А калі да цябе падкатываюць і гавораць, які ты там крэпкі арэшак, ну-ка, хоць сюды, за вусы пацягаю, гэта вялікі стрэс. Таму я разумею, што мужчыны адчуваюць сябе неёмка, і для іх гэта такая нейкая пагроза. Бо жанчыны паміж сабой дамовяцца, гэта не так страшна. А калі мужчына на мяне пагледзеў, не-не-не, я так, мне страшна. Што ён Для пра мяне Марыны думае? гэта ўсё ж яшчэ вельмі трыгерная тэма. Не, я распавядаю тое, што я слышу, бо я з мужчынамі размаўляю аб гэтым. І для іх шок, калі яны з'яўляюцца аб'ектам кагосьці, хто пажадаў пазнаёміцца з імі пабліжэй. І калі гэта мужчына, гэта стрэс. А я хочу трошкі яшчэ одно для сябе дадатковае пытанне. Ты сказала, што хадзіце на гей-парады, я пойду, потому что карысна. А чаму ты лічыш, што карысна? Якая карысць там ісці сцягам памахаць, што за карысць? Да. Слухайце, ну, па-першае, вельмі добра, калі чаліня каардынацыйнай рады пойдзе на гей-парад. Гэта прыцягне ўвагу, і ўсе астатнія людзі, якія не згодны альбо яны такія перамінаюцца з нагі на нагу, думаюць, што рабіць, яны падумаюць: «Ну, можа, там гэтыя геі, так яны і людзі, можа, можна з імі і сябраваць» і гэтак далей. Гэта па-першае. А па-другое, ёсць розныя механізмы, як зрабіць так, каб людзі бачылі карысць. І гэта нармальна, калі мы вывучаем мову, калі мы хацім, каб беларусы размаўлялі на мове, нармальна мець нейкія праграмы, где фірмы, якія робяць этыкеткі на мове, прапановы на мове, рэкламу на мове, атрымліваюць прэферэнцыі, каб яны разумелі: «О, мова класна, я там атрымаў грошы, каб зрабіць лепшую рэкламу» і гэтак далей. Таксама можна рабіць з людзьмі, якія маюць іншы гендер альбо адчуваюць сябе персонамі. Таму што, калі нехта гаворыць: «Давайце паспрабуем рабіць нешта для ЛГБТК, гэта таксама людзі, гэта вашыя кліенты, яны для вас прынесуць грошы» і гэтак далей. І калі людзі цераз свае каштоўнасці не дадуць згоды, яны змогуць пазнаёміцца з людзьмі як з пакупнікамі, як з людзьмі, якімі таксама прыйдуць пагаварыць, паразмаўляць. І потым ужо цераз гэта можна прапанаваць нейкія каштоўнасці. Ну, то есть такія шляхі, якія, можа, не відавочныя, але гэта вельмі карысна. Ну і, конечно, калі ўсе маюць магчымасці роўныя, гэта нам усім будзе добра, бо людзі ўсе розныя, але гэта людзі. Дзякую. Ну і нарэшце Сяргей. Я ведаю, што Сяргей у гэтым годзе ўпершыню папаў на гей-парад. Раскажы, калі ласка, падзяліся сваімі ўражаннямі і раскажы, чаму ты лічыш важна іх, ці, можа, не важна, хаця было б дзіўна, калі ты сказала не важна іх рабіць у любой краіне. І яшчэ цікава, ці быў ты калісьці на дажынках у Беларусі? Ну, па-першае, я хочу сказаць, што сёння я буду размаўляць на трасянцы афіцыяльна. Раблю такі стейтмент, таму што Цудоўна. это мой першы крок да вывучэння беларускай мовы, і я ведаю, што усе баяцца пачынаць, таму што баяцца, што іх будуць крытыкаваць за тое, што яны не ведаюць мову, але пытаюцца. Поэтому я попытаюся хоць як размаўляць на роднай мове сваёй краіны, і я буду рабіць памылкі, поэтому выбачайце мяне за гэта, але гэта будзе нешта, што я зраблю як першы крок. Я лічу, што, мабыць, як не магу казаць за ўсіх, але як я лічу, дзесьці 90% геяў Беларусі не вельмі так і думаюць, што гей-парады гэта добрая рэч. Хтосьці хоча паглядзець на гэта са стороны, хтосьці хоча адчуць, што гэта такое. Але калі ты пачынаеш размаўляць з людзьмі пра гэта, я чуў такое вельмі шмат разоў, што можа быць, гэта і добра, але я не разумею, навошта яны голымі ходзяць у гэтых трусах, у гэтых бандажах, у гэтых разнакаляровых шляпах и так далее. І я был таким же чалавекам, як усе яны, я гаворыў тое ж самае. Я думал: «Окей, ты можаш прайсці за руки разам, але навошта гэтыя БДСМ штучкі, дзеці могуць бачыць вас?» І я зразумеў, што гэта частка культуры, калі ты сябе не любіш. Это не про тое, як дзеці могуць рэагировать. Я выбраў гэта месца не просто так для нашай гутаркі. Я у жыцці гэта першы раз, калі я нешта такое адзіваю на сабе, і Я сеў у вельмі такой папулярнай вуліцы у Калвер-Сіці, дзе сем'і тут вакол мяне, вельмі шмат семей з дзеткамі сядзіць, кушаюць, снедаюць і праводзяць час, і ніхто абсалютна на мяне не звяртае ўвагі, і мы хтосьці можа улыбнуцца, глядзячы на мяне добра, як «добры дзень». І гэта тое, што было менавіта важна для мяне адчуць, што штосьці змяняецца ў свеце, калі я так выглядаю, але не, потому что калі я же много гастраляваў на тэрыторыі Беларусі, Расіі, і у мяне, напрыклад, былі мой шоу-балет, яны, дзяўчынкі, былі ў купальніках, заўсёды выступалі, і даже для іх, калі гэта гетэрасексуальныя, да, ценности, і іх сем'і гаворылі: «Навошта ты так апранаешься нас, ну, это сцена, гэта не пляж». Якая розніца, если твоё дзіцяці будзе гарэць у пажары і ты дапамог вынесці гэта дзіцяці з дому у такой шляпе, тебе скажуць: «Ідзі адсюль, плохі чалавек», или тебе скажуць: «Дзякуй вялікі за гэта»? Для мяне гэта был вялікае пытанне, як я должен павінен выглядаць, і Воля сказала праўду, што у гэтым годзе я першы раз быў на гей-парадзе, і на самой справе я бачу людзей, якія выглядаюць вельмі эпатажна кожны дзень. Люди больше об этом говорят, чем на самом деле есть опасность чего-то узнать, чего-то опасаться. Мероприятие, которое проходит 2 часа, это как действительно как дожинки, по большому счету. Ты прошел, и после дожинок, я не думаю, скажите, кто-то из вас, кто был на дожинках, кто-то после этого сразу захотел пойти вскапывать огород? То есть вот примерно вот то же самое после вот гей-парада. Я думаю, что каждая сфера жизни имеет право на свой праздник, на свой парад. Парад актеров, парад сантехников, парад поваров, парад людей с голубыми глазами, какие угодно. Получайте удовольствие, создавайте праздник, потому что в LA это очень хорошая возможность посмотреть на людей, которые зарабатывают деньги на таких мероприятиях. По большому счету, для государства это повод заработать деньги, провести мероприятие, получить деньги в казну. И чем больше денег, чем больше мероприятий, тем лучше государству. В общем-то, и все, что можно об этом сказать. И, на мой взгляд, это классно. Я никогда, кстати говоря, не был на дожинках, но я 4 года проработал в организации, которая занимается производством средств защиты растений, пестицидов, и я был много на специализированных мероприятиях, выставках, выездных агромероприятиях, также днях поля в разных городах Беларуси, в регионах. И это профессиональный праздник, и я считаю, что он имеет право на существование. Очень хотят, они добиваются результатов в своем деле, они хотят этим похвалиться, они хотят это отпраздновать, большую свою сильную физическую работу, которую они вложили в это дело. Поэтому я считаю, что это очень круто, что у всех есть свой праздник, и все имеют право погулять и отпраздновать это. Я не совсем только, то есть на самих дожинках я не был, но был на других праздниках агро. И почему нет? Они, ну, милые, имеют право на существование. А что касается дожинок, вот что вы говорили про агротрэш? Я просто, может, не в курсе. Да, у нас существуют агротрэш-дожинки, там есть разнообразные фестивали, люди делают из того, из чего сложно вообще сделать что-то действительно прекрасное, они делают какие-то скульптуры, и есть даже специальные фотоподборки таких Мгм. Скульптур в Беларуси, и они довольно сильно отличаются от всего того, что я видела не в Беларуси, как скульптура. Потому Мгм. что есть такое ощущение, что часть людей выполняет это, ну, как бы из-под палки, потому что очень надо. И Мгм. поэтому это выглядит немножко пугающе и, может быть, даже тревожно. Но когда ты очень Мгм. быстро едешь по трассе и видишь 18 больших, собранных в елочку, допустим, и покрашенных в зеленый цвет вот этих кружочков из соломы, которая заготавливается скоту, это Мгм. вызывает скорее вопросы, чем ответы. И много такого. Ну и подготовка. Дожинки, те, ну, о которых мы говорим, как о празднике, это перемежающиеся мероприятия по разным местам в Беларуси. И таким образом перед дожинками приезжает комиссия, которая осматривает населенный пункт и думает, как его улучшить к тому моменту, как наступит праздник, потому что там может быть, ну, не очень хорошо. И вот эти вот улучшения иногда носят такой смешной характер, забавный, когда там недостаточно выдержана технология, когда это имеет временный характер, и потом это все подвергается критике, потому что местные жители хотели бы что-то серьезное, а им просто траву покрасили. Мгм. Ну, я так могу сказать, что я считаю, что кто-то умер от того, что кто-то там построил там этих 10 этих кругов из соломы. Нет, наверное, если это заставило людей посмеяться, это, наверное, хорошо. Да-да, в Штатах есть на самом деле аналог дожинок. Мне вот часто пришло в голову. Так называемые ярмарки, ну, собственно, они так и называются, State Fair. Бывают County Fair, бывает State Fair, там в Иллинойсе State Fair и так далее. Есть конкретное место в каждом штате, где проводится каждый год это самое State Fair, куда они там проводятся примерно в одно и то же время года. Обычно это летом, там ближе к осени, ну, вот, насколько я знаю, по Иллинойсу. И люди там, и туда, это такой праздник. Там карусели, ну, собственно, это то, что мы видели там в кино, по-моему, в фильме Perfect World, да, «Совершенный мир» с Кевином Костнером. По-моему, там есть эпизод с такой State Fair, куда мальчика не пускают, а он ему разрешает идти. То есть это такое народное гуляние. В том числе оно во многом связано и с окончанием вот сельскохозяйственных работ, то, что говорила Марина, когда есть эта пауза между сбором и новой посевной. И вот это государственные дожинки по-американски. Все, что сделало государство, оно предоставило землю, где это проводится, и обеспечивает охрану. Вот это идеальные дожинки, по-моему. А уж идти туда или не идти, каждый решает сам. И я еще хочу добавить насчет моего участия в гей-параде. Да, когда я говорю, что я не пойду, я исхожу из того, из, как бы, из своих реалий. Я живу в стране, в которой нет необходимости уже сейчас демонстрировать людям, как это называется, гетеросексуалам, да, как мне, особой нужды сегодня демонстрировать свою поддержку тем, кого называют меньшинствами, в общем-то, нет. В Иллинойсе с 2013 года, по-моему, легализован сначала был однополые союзы, теперь это браки, ну и так далее. То есть все решено, у нас нет дискриминации при приеме на работу. Кстати, в некоторых штатах до сих пор такая дискриминация существует. Дикость абсолютная, с одной стороны. С другой стороны, люди, которые дискриминируют, они не понимают, что точно так же можно дискриминировать в соответствии с этими законами гетеросексуалов. То есть, например, Если какой-то бизнес владеют геи, он может сказать: "Ты не гей, мы тебя на работу не берем". Просто потому что закон такой. Ну, это глупость, дикость на самом деле. Да, так вот, я бы сходил в Беларуси, я бы сходил на два гей-парада. На первый и на второй. Почему на первый? Потому что это будет важным для сообщества ЛГБТК плюс сообщества в Беларуси, демонстрация со стороны гетеросексуалов поддержки. Это очень важно. Мне так кажется. Поэтому на первый нужно пойти максимально всем. И на второй. Почему на второй? Чтобы это как закрепление. Это уже система. А дальше уже, я думаю, я дальше думаю, что общество начнет развиваться так, что уже это будет как в Иллинойсе, как в Лос-Анджелесе, как в Нью-Йорке и так далее. Как в Варшаве. Там от Беларуси далеко не отходить. Мне кажется, так. Так, дарэчы, у Варшаве гэта вельмі цікавая тэма, таму што Польша вельмі рэлігійная краіна і вельмі кансерватыўная краіна, і все-таки тое, што там ёсць дэмакратычныя каштоўнасці, гэта паказвае наяўнасць гэтага гей-парада. Нават там, я ведаю, ад улады там прэзідэнт нават там Дуда выказваў нейкія гамафобныя, але пры гэтым, таму што прэзідэнт не мае такую вось адзіную ўладу, як у нас, ён не можа ўплываць на ўсю краіну, і там все равно ідуць гэтыя дэмакратычныя працэсы. І вось, дарэчы, я зраблю свой камін-аут: я была на дажынках, это было Это сапраўды сильно. Самое страшное, мне тады спадабалася. Вось, вось, вось. Вось, ну, карацей, гісторыя. Это быў падлеткавым, я была ўзросце, я не памятаю, мне там было 12, 13, 14, ну, штосьці вось такі ўзрост быў. І я жыла ў маленькім горадзе Каленкавічы, і каля нас ёсць Мазыр, там у 15-20 кіламетрах, ну, літаральна 5 хвілін на аўтобусе ты ўжо ў Мазыры. І вось у Мазырах былі дажынкі. І як вось казалі, я што запомнілася, якія факты, што праз Каленкавічы павінен быў ехаць Лукашенко. І дзеля яго па гэтай вуліцы, па якой бы ён ехаў праз Каленкавічы ў Мозыр, памянялі ўсе плоты ў людзей. То бок, ну, тое, што там у нас, напрыклад, была ну, вельмі доўгі час не асфальтаваная дарога, там, дзе я там жыла, у наваколлі, пясчаная, з дзірамі, з вадою, усім насраць на гэта. Але вось калі Лукашенко едзе па галоўнай вуліцы, там памянялі плоты. У мяне вось з гэтым праблема, што перамены — гэта добра, але перамены робяцца толькі ну, на гэтых, на галоўных. То самае, як там штосьці ў Гомелі, памятаю, мянялі. Вось калі дом на галоўную вуліцу, там памянялі вокны, а тое, што ў двор, там старыя вокны. Ну вось гэта ўвесь рыса лукашызма, толькі для паказухі. Люди, к которым приходят дожинки, не выбирают, что можно улучшить. Они просто получают что-то, что комиссия считает должным к улучшению, для того, чтобы это выглядело так, чтобы это было правильно с точки зрения чиновника. И вот эта беспомощность, она иногда выглядит именно унизительно, той формой, про которую говорит Оля, да, что, ну, ты хочешь, чтобы вот весь этот поселок имел какие-то преференции, а вам сделают только центральную улицу и, может быть, положат плиточку перед остановкой, возле которой, может быть, будет проезжать президент. Але вось зараз вяртаемся з дажынак на гей-парад. Чаму я скажу свой: я ні разу не была ў жыцці, і я вельмі хочу схадзіць па многім прычынам. Першае, ну, пабачыць, што гэта такое. Гледзячы на відэа, гэта нешта вясёлае, з музыкай, шмат вясёлых людзей, цікавых, варушняк, ну, хочацца хаця б раз гэта адчуць. Я расла ў звычайнай кансерватыўнай постсавецкай сям'і. Ніякіх ведаў, што такое, хто такія геі, нармальна гэта ці нармальна, у мяне не было. І у мяне было, ну, хутчэй негатыўнае стаўленне, потому что было ноль экспірыенса, ноль ведаў про гэта. І калі там быў жарт, Лукашенко сказаў, гей-парад будзе толькі на дзень ВДВ, я смяялася з гэтага жарта у падлеткавым узросце, мне падавалася гэта забаўна. Потым, калі я пачала, да, неяк інтэрнэт з'явіўся, я пачала камунікаваць з людзьмі, я зразумела, я атрымала гістарычную адукацыю, зразумела, што такое дэмакратыя, што такое правы чалавека. І мне полностью, цалкам перамянілася маё меркаванне. Таму што калі ты глядзіш на гэтых людзей, нават у Амерыцы, дзе, казалось бы, як Дзіма казаў, што падтрымка ідзе з усіх бакоў, ёсць легалізацыя, ўсё роўна ёсць штаты, ўсё роўна ёсць асабістыя гісторыі, людзі, якія вельмі негатыўна ставяцца да людзей з іншай арыентацыяй. Звычайна людзі нараджаюцца з гэтым. І людзі уже вельмі раннім узросце разумеюць, што яны не такія, як усе. І яны баяцца сказаць бацькам, яны баяцца сказаць сябрам, у школе гэта будзе булінг. І яны жывуць з гэтым пачуццём усё жыццё. І можна сказаць, хтосьці скажа: «Я не бачу ніякай гамафобіі, пра што вы кажаце?» А вы спытайцеся гэтых людзей, ці яны бачаць, таму што я відавочна бачу стэрэатыпы ў грамадстве, адносіны ў грамадстве, то, што бацькі там адмаўляюцца ад сваіх дзяцей, не прымаюць сваіх дзяцей, як гэта грамадства адносіцца, позіркі, ўсё так далей. У Беларусі, у Расіі, у постсавецкіх краінах гэта на нейкім іншым левелі. І чаму патрэбны гей-парад? Таму што паказаць, што гэта норма, што я, напрыклад, не адношуся да ЛГБТК кам'юніці, але я прыйшла туды, таму што я лічу, што гэта нармальна. Таму што мяне здзівіў яшчэ факт, што у мяне сярод маіх сяброў, знаёмых ёсць людзі, якія гамафобы. І калі я іх пыталася, чаму, яны казалі: «Ну, гэта супраць грамадства, гэта супраць нормы». А ў мяне пытанне: хто вырашае, што такое норма? Ну вось хто? Таму што хтосьці калісьці сказаў, дак раней норма было, што ў жанчын не было правоў, раней норма было, жанчыны не маглі галасаваць. Але ж мы развіваемся, ідзем у 21 стагоддзе і далей. І зараз жанчыны галасуюць і ўсё робяць. А чаму, калі раней была не норма гей-стасункі, то зараз гэта не можа стаць нормай? Тым больш, калі вы пачытаеце не проста якіясьці прапагандысцкія ролікі, а пачытаеце навуковыя, там, у медыцыне няма такога пункту, што гей гэта не норма. Мне падаецца, нават у Всемирной организации здравоохранения уже унесена, что гей-стасункі, гей-арыентацыя гэта варыяцыя нормы. Мы ведаем, што ў жывёльным свеце існуюць эти, гома-жывёлы, так, і гэта норма. Ну вось так людзі нараджаюцца. Хтосьці нарадзіўся з блакітнымі вачыма, хтосьці з зялёнымі, а хтосьці вось такой арыентацыяй. Таму я лічу, што вельмі важна пра гэта казаць. І я разумею, сябры, што, напэўна, вы мне зробяць заўвагу, што а чаму ты паклікала ўсіх, хто, ну, пазітыўна За. тут, да, хто за. І гэта добрае пытанне. Я магу трошкі сябе патлумачыць. Па-першае, таму што тых, хто супраць, іх вельмі шмат. Вельмі шмат. Я гляджу эфіры Еўрарадыё, дзе прыходзіць там спадарыня Сідорская, якая вучыць нас гендернай роўнасці, усім правам чалавека, і там цьма негатыва. Ты заходзіш у беларускі твиттер, і там куча гамафобіі. І таму просто хотелось бы, чтобы мы сваю кропку меркавання сказалі. Па-другое, ну, трошкі мне было цяжкавата забраць усіх разам па часе, там не атрымоўвалася ў кагосьці штосьці, але, сябры, калі вам цікава гэта тэма, мы можам зрабіць другі выпуск і уже не дажынкі абмяркоўваць, а менавіта паклікаць два палярных бакі. Таму ў каментарах, калі ласка, напішыце, ці варта працягваць гэта. Зараз мы выкажам сваё меркаванне, то, што набалела і чаму пра гэта важна, а калі вы хочаце яшчэ іншы бок паслухаць, то напішыце ў каментарах, зробім дубль 2 пра гэта. Так, теперь вось маё такое пытанне. Я хочу, каб мы трошкі паглыбіліся, чаму беларускае грамадства такое, якое яно ёсць. Таму што я бачу адрозненне беларусаў ад расейцаў, якія вельмі вось на гэтых традыцыйных каштоўнасцях. Яны ну, кажуць, есть такое нават меркаванне, што гамафобія гэта частка рускага мира. Але, падаецца, беларусы заўсёды былі больш еўрапейскімі, заўсёды выдзяляліся ад Расеі. Але чаму беларусы такія кансерватыўныя і гамафобныя? Нават тыя людзі, якія я лічу шчырымі, нават тыя людзі, якія я лічу добрымі, сярод палітыкаў, такіх, якія супраць Лукашэнкі змагаюцца, сярод іх ёсць гамафобы. Гэта што, гэта ўплыў расійскага свету? Я хочу, каб мы паглыбіліся ў гэтую тэму, чаму вы лічыце, ось столькі беларусаў супраць таких, ну, казалось бы, для тых людзей, якія пажылі ў дэмакратычных краінах, відавочных дэмакратычных каштоўнасцей? Хороший вопрос. Я сразу хочу сказать, что очень жаль мне, что я сегодня так попытался и провалился в своей инициативе поговорить на белорусском языке. Вот пускай будет публичный фейл, ну, я признаю свои фейлы. Короче, я думаю, что, во-первых, очень классная тема относительно, почему российское общество такое агрессивное. Вот честно, вот сейчас, мне кажется, вот спустя 2 года уже с половиной проведения этой войны, мне кажется, что если бы поменялась политика сверху, и вот точно так же, с таким же размахом продвигались бы демократические ценности относительно гей-парадов и всего остального, мы бы даже не заметили, как все вокруг бы в России стали бы супертолерантными. Я помню, мне 36 лет, и пик группы Тату пришелся прям на мой подростковый возраст, и я хорошо помню, как всем абсолютно было Шура, «Гости из будущего», тогда тоже вот на этой теме очень классно крутили свое творчество, начинали раскручивать. Борис Моисеев, Оскар певец. Было очень много, даже «Руки вверх» делали клип, в котором, вы помните, я думаю, на песню «Я тебя целую». Это было модно, и это было очень круто, и все вообще это принимали, это было весело, и никакой агрессии особенной. Ну, как бы она, конечно, была, но как и в Америке она, то есть где-то существует, где-то ее нет. То есть когда люди преподносили это как что-то нормальное, общество тоже имело две разные точки зрения. Кто-то понимал: а, ну да, вроде бы это нормально. А другая была более консервативная, принимала другую точку зрения. Мне кажется, что если бы это все зависит от позиции государства. Например, здесь, в США, католическая церковь поняла, что если мы будем принимать геев, то мы больше денег заработаем. Так что мы будем принимать их. А если, как бы, я сейчас, ну, то есть, как раз-таки моя позиция не спорить и никому ничего не доказывать. Я как раз-таки хочу сказать о том, что я вижу, что если люди хотят зарабатывать деньги, как я уже говорил про гей-парады, государству просто классно, что будет проходить какой-то еще очередной праздник. Все и так видят прекрасно. Вот я буквально на днях читал статью, аналитику по гей-бракам в США, которая была проведена. Рождаемость не упала, гетеросексуальных браков не стало меньше. Ничего не изменилось, в общем-то. Собственно, как было что-то классное в гетеросексуальных ценностях, что продолжает существовать, точно так же и гомосексуальные ценности и все остальные продолжают существовать наряду вместе с ними. Как есть суши-ресторан, а есть ресторан мексиканской кухни. И два ресторана не идут друг друга убивать за то, что наша кухня вкуснее. Это больше что-то про подростковые разборки. Ты слушаешь рэп или рок? Давай пойдем во дворы попиздимся. Вот что-то вот в этом роде. Поэтому почему русские, да, русскоговорящее сообщество в США гомофобно? Вот это вопрос, честно говоря, для меня. Мне кажется, что он связан с тем, что люди продолжают общаться внутри сообщества русскоязычного. Мне кажется так. Может быть, я ошибаюсь. Это вот моя гипотеза сейчас. Больше у меня даже идей нет на этот счет. Потому что, ну, я в основном общаюсь с людьми весьма толерантными. И это было и раньше в моей жизни, еще до переезда. И здесь, поэтому было бы даже интересно послушать другие точки зрения от ребят. Я давно гэта тэма цікавіць, і я так, бо ў мяне ёсць выбарка, у мяне шмат мужчын трэніруецца, і раней гэта былі беларускія мужчыны, зараз гэта і расійскія, украінскія, беларускія, таму я ўсё роўна, ну, перапытываю, чаму так. Ну, па-першае, у меня ёсць такое пачуццё, што гэта пра власть. Потому что это классно, когда государство решает, кто, когда и с кем залазит в такую сферу, которая является интимной, потому что это место, где сложно руководить. Если уже здесь мы схватили, если здесь у нас уже продажа контрацептивов по рецептам, да, то почему бы не пойти дальше, не объявить кого-то вне закона и не спустить на них пар? Это по-первое. А по-второе, очень мало информации. И так как в большинстве случаев у нас во власти, если говорить о Белоруссии, все-таки люди зрелого возраста, они приносят во власть свои представления. И, допустим, есть огромное количество нерешаемых вопросов в нашей стране. И если представить, что мы все рано или поздно становимся родителями, если этого хотим, и у нас рождается ребенок ЛГТБК, что же с ним делать? Это же трагедия, о боже, помогите, у меня никогда не будет внуков. И дальше выходит все то, с чем мы сталкиваемся часто, или сталкиваются люди, которые из ЛГБТК. Это невозможность наследовать имущество. Это же проблема, это же про деньги вроде бы, да? Пара живет вместе, они поддерживают друг друга очень много лет, у них прекрасные отношения. Возможно, у них даже есть какие-то неафишируемые общие дети и так далее. И когда наступает время X, и один из партнеров или партнерок умирает, да, или персон, то второй человек, скорее всего, будет лишен наследства. Это неприятно, согласитесь. Вторая история. Боже, у них никогда не будет детей. То есть эти люди даже не задумываются о том, насколько вперед шагнула репродуктивная система, вернее, репродуктивные возможности иметь детей. И если это так волнует этих родителей, у которых рождается такой ребенок, то они могут об этом подумать, озаботиться, придумать какие-либо законы и создать необходимую подушку безопасности, если им так это будет нужно. Я просто говорю о том, что волнует родителей, потому что с родителями же тоже нужно разговаривать. Длительное время все вопросы в семье, где родился ребенок, решают родители, и они полны тревог, они полны опасений, им не так-то и легко. И, конечно, я бы отметила такую вещь, как, скажем, невозможность вот этим родителям решать какие-либо вопросы на законодательном уровне, в том числе усиливает вот эту яму, в которую помещаются люди, которые имеют в своем бэкграунде рождение такого ребенка. И все вместе создает какую-то личностную трагедию, когда родители портят жизнь себе и этим детям для начала. Поэтому нам еще вот на это нужно обращать внимание. С этим придется что-то делать. Да, мне, кстати, кажется, что это очень классная тема. Вот ты сказала относительно того, что действительно быть против кого-то, это является государственной позицией. То есть почему нужны эти дети, да, почему нужны гетеросексуальные браки, для того, чтобы создавать армию, которая пойдет потом защищать страну. То есть здесь это выбрано в качестве национальной позиции для того, чтобы увеличивать рождаемость, к сожалению. Но людям очень сложно понять, что если будет равные права, то гомосексуалы захотят пойти защищать страну в том числе. А на рождаемость это никаким образом не повлияет. Но это выгодно использовать как инструмент. А второе, относительно внуков. Многие люди даже не понимают, зачем им нужны внуки. Вот мне, например, мама периодически, с частой периодичностью задает этот вопрос, типа, мол, я хочу внука. То есть ей, на сегодняшний день ей уже не важно, это будут внуки от гомосексуального, то есть усыновленные дети, или это будет там эко, я не знаю, в общем, какая-то другая форма, да, как мы это заведем, то есть... Но она задает мне этот вопрос, типа: "Я хочу внуков". Я вот обращаюсь вот к ней и говорю: "Мам, тебе не кажется, что это очень эгоистичная позиция?" Я говорю: "Ты мне скажи, пожалуйста, вот ты вот мне деньги переводить будешь на то, чтобы я вырастил этого ребенка? Нет. Ты ко мне приедешь, будешь с ним сидеть, с этим ребенком? Ты мне будешь помогать его растить? Нет. Ты видишь, я сейчас нахожусь в ситуации, когда я не могу дать новому человеку в этой жизни, например, даже если я очень этого хочу, предположим, да, я не могу дать сейчас качественное образование, качественную одежду. Для чего я должен сейчас воспроизводить мир? Я еще, может быть, не считаю себя человеком, который имеет достаточное количество мозгов, чтобы воспитывать нового человека. Может, я еще не считаю себя умным для того, чтобы другого человека воспитывать, дать человеку жизнь и чему-то его учить, да? Что это вообще за, откуда это пришла вот эта позиция? Или я, например, разговариваю со своей двоюродной сестрой, которая говорит: "Ну, дети же нужны". Я говорю: "А кто тебе это сказал? На свете тут перенаселение планеты уже давным-давно, уже несколько лет. И кто тебе вообще сказал, что дети нужны? Как бы, если я хочу кого-то вырастить, у меня могут появиться ученики, там, да, я могу там пойти преподавать". То есть форм воспитания людей. Вот мы сейчас блог ведем, кто-то нас посмотрит, станет умнее. Уже мы сделали хорошее дело. Слова. Я согласен и с Сергеем, и с Мариной, и с тобой, Оля. Но мне кажется, что у нас общество не консервативное. Вот на меня сейчас тоже многие обидятся. У нас общество белорусское, не только, кстати, белорусское. Я здесь знаю, да, и общаюсь, у меня много друзей из Украины, кстати, в основном из Украины. У меня есть знакомые такие хорошие из Киргизии, и из Казахстана, и из России. Из России, наверное, тоже, да, есть пару человек из России. И, ну, то есть постсоветское пространство. И я хочу сказать, что они не консервативные, они темные, не одукованные и необразованные. И в этом основная проблема. Необразованные люди, во-первых, ими легко управлять. Чем и занимаются государства, ну, какое ни возьми. Из тех, что я назвал, кроме Украины. Хотя там, ну, да, то есть если выйти за рамки только войны. Просто управлять, а проще всего управлять, когда есть враг. И, честно говоря, я считаю, что вот сам термин гомофобия, он не совсем корректный, потому что фобия – это боязнь, да, то есть мы не да, тех, кого называют гомофобами, они не боятся геев, не боятся ЛГБТ-сообщества, они их не любят, они их ненавидят. Это как антисемитизм, это на самом деле одна из форм ксенофобии. Как говорил Остап Бендер, чего боятся люди? Люди боятся непонятного, неизвестного, да, и потом Остап Бендер говорил: побольше непонятного. Нелиберальные, нелиберально-демократические режимы используют, вот это, они играют именно на этом, на необразованности, на неизвестности и на ненависти к кому-нибудь. Вот и все. То есть вот так людьми проще управлять. Гораздо проще объяснить было немцу в 1933 году, почему Германия проиграла Первую мировую войну, было еврейским заговором. Это было очень просто. Еврейский заговор, как известно, вообще везде. То есть вот поэтому таких врагов найти легко. То же самое в общем-то, то же самое с людьми иной гендерной ориентации, сексуальной ориентации. Человек, никогда не сталкивавшийся с этим, он не знает, во-первых, они могут не знать, что так бывает. Но потом, зависит от того, кто ему расскажет первый. И если ему первый расскажет Сергей, или ты, Марина, или ты, Оля, или я, что это нормально. Бывают люди такие, а бывают такие. Вот и все. Вот в этом разница. То есть нет, вот это не разница, просто вот это единственное отличие. А все остальное одинаково. Две руки, две ноги, голова, ну и так далее, да, ну, интеллект, ну и так далее. И так далее. А вот неизвестно, найдется другой, который скажет: «О, это страшные люди». Чем они страшны? Он толком даже не объяснит. Я помню, в 2013, по-моему, году Иллинойс собирался как раз легализовать однополые, уже перейти от союзов к полноценным бракам. А я работал на радио русскоязычном в Чикаго и задавал вопрос нашей, своей аудитории тогдашней. Все были против, ну не все, процентов 75 было против, процентов 25 было за. Примерно так же голосуют, скажем, за Трампа и не Трампа, ну и так далее. И когда им задаешь вопрос, что в вашей жизни изменится, как только в Иллинойсе будут легализованы однополые браки, на этом разговор прекращается, потому что ничего люди сказать не могут. Потому что, не могут они сказать почему? Потому что ничего не изменится. Наличие возможности заключить однополый брак или союз на мне, гетеросексуальном мужчине, никак не отразится. Я не претендую, да, то есть у меня просто не сложится отношения с человеком иной сексуальной ориентации. Если мне понравится женщина, которая не любит мужчин, которую мужчины не привлекают, ничего у меня не будет с ней. Если у мужчине понравлюсь я, у него со мной ничего не получится, потому что он меня не привлекает. Вот и все. И когда у меня были слушатели, которые резко против прайд-парадов. Почему? Это дети увидят. Я говорю: «Простите, вы же, прайд-парад в Чикаго проходит в Бойстаун. Да? Вы живете в 30 милях от Бойстаун в пригороде. Какие шансы у ваших детей, которые живут с вами в одном доме, оказаться там по собственной воле? Ноль. Шансов ноль. Ваши дети не увидят прайд-парад, если вы их туда не привезете. Почему же вы против прайд-парада, который вас никак не коснется?» Ответа нет. Нет ответа на эти вопросы. И, собственно, государство пользуется этим, пользуется необразованностью. Каждый в своих целях. Вот и все. Мне кажется, это довольно просто. Другое дело, что вариантов решения этого два. Вернее, это две стороны одного дела. Одновременно меняться должно и общество, становиться более либеральным, более открытым к другим идеям. Это с одной стороны. С другой стороны, должна быть поддержка государственная. Но когда общество становится более либеральным, власть, у нее шансов других нет, она тоже будет становиться более либеральной. В Беларуси, то, что говорил Сергей, в 90-е годы не было никакой гомофобии. Было ноль гомофобии, вообще нигде. Никто не боялся геев, гей-парадов тоже не было, потому что не знали, что так бывает, потому что их нигде не было, но и гомофобии не было. Потом, да, это стало появляться, и это насаждалось, конечно, сверху, по тем или иным причинам. Я не могу залезть в голову руководства Беларуси, не знаю, да, какие первоначальные мотивы, но я думаю, что особых и мотивов не было. Просто в голове сидело, что других любить плохо. Вот и все. Других надо бояться, они не такие, лучше бы их, чтобы их с нами не было. Но это средневековье, натурально. Причем лучше бы мы вернулись не в средневековье, а в до нашу эру, в какую-нибудь Римскую империю или в Грецию, где с гомосексуальными отношениями все было у всех в порядке, никаких проблем ни у кого не было. Не было никакой гомофобии, она не существовала. Ну, потом что-то пошло не так. Хацела яшчэ дадаць, што чаму нашы вот гэтыя маці і таты так хвалююцца, да, як ім гэта ўсё, вот каб гэта пабольш дзяцей было, каб у нас усё з арыентацыяй было нармальненька і гэтак далей. Я спадзяюся, што крок за крокам у нашых ну, сталых адымалі будучыню. Спачатку ў них ужо і здароўя няма, потым не шмат актыўнасці яны могуць сябе дазволіць. Потым гэтыя грошы, якія згараюць, калі памірае чалавек і няма магчымасці гэтыя грошы забраць, каб партнёр твой жыў нармальна, альбо ўнукі, альбо дзеці. І гэта ўсё прыводзіць да таго, што калі чалавек становіцца ўжо нейкага такога сталага ўзросту, яны не думаюць, как ім можа быць палепш, што яны могуць нешта навучыцца, але павандраваць і гэтак далей. Усё, што ў них ёсць, гэтыя дзеці альбо ўнукі, і яны хочаць, каб яны зрабілі тое, што ў іх не было, бо яны шмат працавалі, цяжкую працу, яны там пераязджалі з вёскі ў горад, альбо яны капілі грошы, каб гэтага зрабілі гэтыя дзеці альбо ўнукі і гэтак далей. То есть яны ўсё сваё жыццё паклалі на гэтых дзяцей і ўнукаў. У іх жыцця няма, і гэтых Не было. праграм не было, да, калі магчымасць у них гэта з'явіцца, іх таксама не шмат. Таму гэта таксама вот такі вот балансір, які качнуўся, і яны там гавораць: «Ну-ка, ўсё быстро робім». А таксама трэба яшчэ памятаваць аб тым, што ў нас было шмат праектаў, у нас працавалі ў Беларусі з ВІЧ. І таксама цераз ВІЧ працавалі з ЛГБТК кам'юніці, і там рабіліся нейкія размовы, праекты. Таму у нас крышачку больш адукаванае было грамадства ў тыя гады, вот калі гэта былі там 2000-е, гэтак далей. А потом так, гэта была воля чалавека, які не вельмі любіць гэтых людзей, і тады ўсё ўжо пайшло далей крышачку ўніз. Наша грамадства беларускае нават у 90-е гады, потому что я з'ехаў у 2001 годзе, я не ведаю, што было далей. Я ведаю там, я бачу і размаўляю, але я не жыў там. А 90-е годы я помню дакладна. Гэта памылка. У нас памылка думаць, што неадукаваных людзей адзінкі. На жаль, гэта не так. На жаль, гэта не так. Беларуская школа сённяшняга дня — это тое ж самае, што было ў 70-е гады ў Савецкім Саюзе. У 50-е, 70-е і гэтак далей. Нічога нават не змянілася. Не змяніліся праграмы, не змяніліся іншыя дзяржаўныя святы появіліся на календары, і гэта ўсё. Ніякай сучаснай адукацыі ў Беларусі, на жаль, няма. І тое ж самае і пра Расійскую Федэрацыю можна казаць. Спадзяюся, што ў Грузіі не так. Хаця ў Грузіі свая праблема. 85%, я слухаў, 85% грузінаў гамафобныя. Чаму так? Але ж я ніколі не бачыла такую колькасць мужчын, якія абдымаліся і цалаваліся, нежели на гэтым гамафобным мітынге. Я нідзе ніколі не бачыла столькі людзей. Яны абдымалі сваіх падзельнікаў. Гэта нармальна, бо ў Грузіі шмат тактильных такіх вот традыцый, калі яны сустракаюцца, яны абавязкова цалуюцца, абдымаюцца, і гэта блізка. Я таксама вельмі люблю абдымаць сваіх грузінаў, бо гэта іх код, і вельмі гэта прыятна. Так, вы вельмі класныя тэмы паднялі. Вось, Дзіма, асабліва ты пачаў разматываць гэты клубок, чаму вось беларусы, таму што адны і тыя ж довады. З кожным чалавекам, які там насцярожана адносіцца да гей-парадаў і ўсей гомасексуалаў, у іх адны і тыя ж довады. Першае, гэта яны не разумеюць, што гэта норма. І вось думаеш, а як патлумачыць гэтым людзям? Вось яны кажуць, гэта не норма, я кажу, гэта норма. І ён мне кажа, ты прыдумала. Ну, то бок, это так цяжка ім. Нават адукаваныя людзі, адукацыя так, гэта таксама. Але няма адукацыі менавіта ў сферы правоў чалавека, дэмакратыі і ўвогуле нейкага шырокага кругазору. Таму што у меня ёсць вельмі адукаваныя сябры, якія там літаратуру, гісторыю ведаюць, але яны гамафобы. І як? А па-другое, у людзей вось гэтае стандартнае: «Я не супраць, хай дома што хочуць робяць, але не трэба нам гэтай прапаганды». І як людзям патлумачыць, што калі ты паглядзіш на вясёлку, што калі твой дзіцёнак убачыць сцяг, які там рэпрэзентуе гей-кам'юніці, то ён не стане геем. Калі ты раскажаш яму гісторыю, што ёсць вось такое ў свеце, ёсць людзі, нараджаюцца такімі, ад гэтага ніхто не стане геем. І я не разумею, чаму людзі гэта ўвераць. І вось на наступную тэму, якую мы хацелі абмеркаваць: як будаваць дыялог з такімі людзьмі, дзе знайсці гэтыя канструктыўныя аргументы, каб перамяніць іх меркаванне. І тое, што казаў Дзіма на пачатку гутаркі, ці павінна на дзяржаўным узроўні нейкія быць законы, ці яны не павінны, ці павінна гэта ўсё ісці знізу і ад нейкай адукацыі, як змяніць вось гэты дысбаланс? Калі заўтра дзяржава пачне я скажу, пра гей, пра ЛГБТ прапаганду, то хутка зменіцца адносіны грамадства, супольнасцей да ЛГБТК кам'юніці. Гэта так. Чаму гэта произойдзе? Зноў жа прычыны тыя ж самыя, чаму яны сёння гамафобныя, заўтра яны не будуць гамафобныя, потому что яны ведаць не ведаюць і ведаць не хочуць. Гэта вялікая праблема. І дзяржава абавязана создать умовы для адукацыі, для прапаганды талерантнасці, сапраўднай талерантнасці. Трэба прапагандаваць талерантнасць. Потому что невозможно меня спропагандировать, вступить в однополые отношения. Ну, не получится никак. Точно так же ЛГБТ, да, то я уже это говорил. Но пропагандировать терпимость — это возможно. Точно так же, как пропагандируют ненависть сегодня. И, к сожалению, да, к сожалению, переход от хорошего к плохому происходит очень быстро и очень легко. Нацистская Германия 10 лет понадобилось, современной Российской Федерации понадобилось чуть дольше, после 9-10 лет относительной свободы. В Беларуси, видимо, ну, нет такой потребности. У нас там легче и в меньших, мне кажется, масштабах. Но, к сожалению, все равно, конечно, есть. Поэтому белорусам, мне кажется, белорусскому обществу вот уйти, вернуться хотя бы на уровень 90-х годов будет довольно легко. В смысле терпимости к ЛГБТК плюс сообществу, я думаю, что проблем особых не возникнет. Но, как я уже говорил, государство. Я вообще идеологически, если можно сказать, либертарианец. Я считаю, что государство должно быть как можно меньше. Как можно меньше. Задача государства — обеспечить мою безопасность. Причем обеспечить безопасность не так, как в нацистской Германии делали, это даже существовал термин такой специальный — оборонительный арест. То есть, когда тебя сажают в камеру, чтобы тебя никто не обидел. Ну, спасибо. Тут такую безопасность не надо обеспечивать. Ну, то есть государство должно следить за тем, чтобы у меня было безопасно, чтобы у меня было мирное небо над головой, чтобы у меня была медицина. Да, если государство не производит лекарства, то оно должно их закупить или обеспечить поставки медикаментов и так далее. Да, то есть забота о здоровье и создание условий для работы. Либо создавая рабочие места, либо не мешая создавать рабочие места. Вот в этом вот три основные задачи государства. Во всех остальных сферах государство должно отойти в сторонку. Прям совсем. И не лезть. И как только государство перестанет лезть, ну, прям настанет либеральный рай, мне кажется, и тогда многие бы проблемы решились. Это очень сложный путь, и я не хочу критиковать современных белорусских политиков, которые находятся на территории Беларуси, потому что они не в тех условиях, вот когда они будут в условиях, когда можно будет с ними диалог вести, то да. Но я хочу сказать, что за Некоторых политиков я бы никогда не проголосовал. Именно из-за их взглядов нынешних. То есть, когда это прикрывается христианством или да, консерватизмом, прикрывайте чем угодно, ребята, но это ничего не меняет. Мое отношение не меняется. В Иллинойсе республиканская партия, которую считают консервативной, куда менее консервативная, чем она была 30-40 лет назад. И сегодняшний республиканский политик в Иллинойсе не может выступить с какой-нибудь анти-ЛГБТК+ инициативой. Но это невозможно. Как политическая карьера на этом закончится. Потому что у общества уже иной запрос. Общество в общем и целом поняло, а часть смирилась, ну, к сожалению, да, смирилась. Или скрывает, то есть они стесняются и стыдятся своей гомофобности. Ну, хотя бы так. Пускай стесняются и точно так же любой другой ксенофобии, мне кажется. Вот мы должны как-то вот в этом направлении двигаться. Слухайце, ну я же прайшла ў КР таксама таму, што там былі жаночыя квоты. І я спадзяюся, што ўсе тыя, з кім размаўляю я, таксама зачэпленыя мною, будуць маімі галасамі, а я буду іх галасамі. Таму я з задавальненнем размаўляю пра гэта і даю інтэрв'ю, і пакуль у мяне ёсць такая магчымасць, спадзяюся, я буду прадстаўнікамі розных груп, у тым ліку і ўразлівых. Так вось, было б лепш, калі ў нас бы у каардынацыйнай радзе былі бы не толькі жанчыны як квота, но і таксама ЛГБТК квота, няхай гэта нейкі працэнт, але ж няхай бы ён быў. І таксама людзі з абмежаванымі магчымасцямі. Бо калі мы размаўляем пра палітычны дыскурс, вельмі добра, калі там ёсць розныя людзі. І пачынаць трэба з сябе, а не з якіх-то там, где-то там, у іншым месцы. Таму, калі мы будзем размаўляць аб гэтым, гэта абавязкова адгукнецца ў Беларусі. Можа, нехта паслухае і падумае, ну, трэба са сваім там сябрам альбо сяброўкай паразмаўляць ЛГБТК. Можа, яны такія і нармальныя людзі, а я ж не ведала альбо не ведаў. Таму мы гэтыя размовы і ладзім. Сергей, на жаль, у нас нешта яго з сувязю ці батарэйка, мабыць, села, і мы уже самі завершым гэтую гутарку. Мне вельмі спадабалася. Я пачула столькі класных ідэй, столькі так цікава з разумнымі людзьмі размаўляць. Вялікі дзякуй вам, сябры. Конечно, магчыма, можа, і не хапала там, каб нам хтосьці яшчэ казаў насуперак меркаванні, але, падаецца, гэта б уже была гутарка на 7 гадзін, а не на 2, на якія мы тут наразмаўлялі. Вось, і таму, сябры, так, калі цікава гэтая тэма, пішыце ў каментарах свае меркаванні, толькі канструктыўна абавязкова. Калі вы хочаце, каб мы працягнулі тэму, таксама пішыце ў каментарах. Куды б вы пашлі, на гей-парад, на дажынкі, што думаеце пра гэта? З вамі быў канал Ласкатухі, Воля, Марына, Дмітрый, Сергей, на жаль, адлучыўся. Глядзіце нас, падпісвайцеся, стаўце падабайкі, дзяліцеся і размаўляйце. Да пабачэння і жыве Беларусь! Жыве Да вечна. пабачэння, жыве.